Супрацоўнікі міліцыі затрымалі ў Рэчыцы некалькі чалавек, якія займаліся распаўсюджваннем наркотыкаў. Агульная колькасць канфіскаванага псіхатропу – больш як 1000 разовых доз. У выніку аператыўна-пошукавых мерапрыемстваў затрыманы 5 юнакоў ва ўзросце 17-18 гадоў. Усе рознічныя дыстрыб'ютары інтэрнэт-крамы па продажы наркотыкаў. Па аператыўнай інфармацыі, так званыя кладміны, закладчыкі псіхатропаў, да затрымання паспелі схаваць некалькі десяткаў доз у розных гарадах Беларусі. Апрача таго, яшчэ каля 1000 доз аператыўнікі канфіскавалі непасрэдна ў затрыманых. Па заключэнні экспертызы, гэта небяспечнае наркатычнае рэчыва, якое не выкарыстоўваецца ў медыцыне альфа-ПВП. Дэлеры працавалі па распаўсюджанай сярод кладменаў схеме, забіралі ў сховішчах вялікую партыю, фасавалі ў невялікія пакеты і закладвалі іх у патаемных месцах. З незаконнага абарота выведзена более 100 закладак з перхатропамі не только в Рэчыцы, но и других городах Беларуси. Изъят фасовочный материал, полиэтиленовые пакеты, изолента, весы, билеты на железнодорожный транспорт.